Я, веруючы, верую і веру не ў мішуру замшэлай мшы, не ў казачныя райскія хімеры, не ў сілу адзічалай душы. Я, веруючы, верую і веру у справядлівасць, дабрату, святло, а не ў пустыя словы і паперы, што хітра прыкрываюць толькі зло. Я, веруючы, верую і веру заўжды ў беспамылковасць пачуцця мільёнаў, што, не робячы кар'еры, ўсё, што могуць, робяць для жыцця. Я, веруючы, верую і веру, што дабрата асіліць сілу зла, што над пустою пахвальбой без меры верх назаўсёды праўда узяла. Я, веруючы верай чыстай пробы, адзіны Бог і для мяне кумір. Мой Бог таксама мае 3 асобы: сумленне, праўда і трывалы мір.